Сёстры з мёртвых паўстанкі запрашаюць на маёвае набажэнства. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Слухай нас, Отче з неба Божа, змилуйся над нами, Сыне Откупитель свету Божа, змилуйся над нами, Духу Святый Божа, змилуйся над нами, Святая Тройца, Единый Божа, змилуйся над нами. Святая Мария, за нас молись, Святая Богородица, за нас молись, Святая Панна над панами, за нас молись, Мати Христова, за нас молись, Мати Костела, за нас молися, Мати ласки Божей, за нас молися, Мати милосердности, за нас молися, Мати пречистая, за нас молися, Мати беззаконная, за нас молися, Мати непорушная, за нас молися, Мати невинная, за нас молися, Мати наимилейшая, за нас молися, Мати наицудовнейшая, за нас молися, Мати доброй роды, за нас молися, Мати Створителя, за нас молися, Мати Збавителя, за нас молися, Панна наймудрейшая, за нас молися, Панна хвалы годная, за нас молися, Панна прославленная, за нас молися, Панна могутная, за нас молися, Панна ласковая, за нас молися, Панна верная, за нас молися, люстра справедливости, за нас молися, столица мудрости, за нас молися, причина нашей радости, за нас молись, святыня духовная, за нас молися, святыня хвалебная, за нас молися, святыня славная побожности, за нас молися, ружа мистичная, за нас молися, вежа
оздоровление хворых, за нас молися, притулок грешных, за нас молися, сутешальница засмученных, за нас молися, у спомога християнам, за нас молись, королеву анgelов, за нас молися, королева патриархов, за нас молися, королеву пророков, за нас молися, королева апостолов, за нас молися, королева мучеников, за нас молися, королева веровызнавцев, за нас молися, королева понов, за нас молися, королева всех святых, за нас молися, королева без греху першородного зачатая, за нас молися, королева в небо взятая, за нас молися, королева ружанца святого, за нас молися, королева семьев, за нас молися, королева супокою, за нас молися, королева Беларуси, за нас молися, королева свету, за нас молися. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, даруй нам, Пане, даруй нам, Пане, баранку Божий, який береш на себе грехи свету, вислухай нас, Пане, вислухай нас, Пане, баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, змилуйся над нами. Молися за нас, Świętая Bogorodica. Обсталися ми годними обіцянню Христових. Molim Prosim Ciebie, Panie Boże, dozwól nam, sługom Twoim, cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i prosławne zastupnictwa Najświętejszej zawsiody Panny Maryi, maj łasku wyzwolić nas od ciepieraszniego smutku i одарить wiecznej radością. Przez Chrysta, Pana naszego. Amen. Jezu, łagodny i pokorny sercem, uczyni serce nasze do Twego podobnymi. Łagodność i pokora – dwie zusilnie popularne cnoty. To, co my nazieramy w świecie, całkiem im supereczyć. Самоупевненість, цинізм, хамство. Імкнення перекричать одно одного, сварки, крик, доказування своєї правди, переконування у своїх поглядах. Усемогутная реклама, презентація своїх виробів, ставлення приватних інтересів лише за супольне добро, приниження конкурентів, знеславлення і очернення одно одного. Лагодность и покора терпят полный провал. Люди не любят тишины, не зносят молчания. Коли няма собеседника, включают радио, телевизор, иншу аппаратуру.
хацелі б усё бачыць, чуць, перажываць. Уключаюцца камп'ютары, каб усё адбывалася ў каляровым, іскрыстым бляску. А тым часам Бог наадварот хаваецца ў ценю, пазбягае рэкламы, не зносіць фанфараў. Ён знайшоў сабе месца прабывання ў касцёле за тоўстымі мурамі. Ён адшукаў невялікі сціплы домік, табернакулю. Ён скрыўся ў маленькай госты, аддаўся на волю святара. Ён ідзе ўсюды, куды яго нясе слуга Божы. Ён не бунтуецца, калі яго аддаюць грэшнікам, здраднікам, крывадушнікам, якія праз хвіліну здрадзяць яму за 30 сярэбранікаў, укінуць у вір сваіх слабасцяў. Езус не пратэстуе, падпарадкоўваецца волі чалавека, прыходзіць у сэрца, апанаванае гневам, нянавісцю, пажадлівасцю, недаверам. Усё ж такі ён прыйшоў да грэшнікаў, а не да справядлівых. Прыйшоў да хворых, а не да здаровых. Да тых, каму патрэбна дапамога і міласэрнасць. Ён ужо пры жыцці атаясамліваў сябе з беднымі, лагоднымі, нагімі, адкінутымі. Ён хацеў быць прыніжаным, зняважаным, хацеў быць высмеяным, бичаваным, цернем укаранаваным. Пры жыцці яму не было дзе схіліць галаву. Ён быў найменшым з найменшых. Працаваў цесляром, вёў скрытае жыццё ў лазарэтанскім доме. Дапамагаў хворым, пракажоным, выганяў злых духаў. Не грэбаваў запрашэннямі мытнікаў і блудніц, якія парушалі закон Майсея. На працягу 30 гадоў ён маўчаў, не паказваючы сваіх боскіх ведаў і сілы, не шукаючы ўласнай хвалы, нягледзячы на тое, што ўвесь час ён быў Богам, роўным Айцу і Духу Святому. Трывогай адазвалася сягоння. Як можа чалавек векамі глядзець на распасцёртыя далоні, прыбітыя наскрозь цвікамі. Праходзіць міма з лёгкім сэрцам, а ён, як быццам нейкі намет, распяты на крыжы праз цэлыя сталецці, усё крывавіцца прад намі. Зірніце толькі на пакуты і на цярпенне ў твары Божым, цвікамі да крыжа прыкуты, ні рук, ні ног ён вызваліць не можа. Як самы вінаваты з вінаватых, пакут не можа збыцца ён нязмерных. Ён, што лячыў сляпых і беснаватых, ён, што ўваскрос з памерлых. Прыйшоў я да цябе сягоння, не дакранацца ран тваіх рукамі, а ціха цалаваць твае далоні, прабітыя наскрозь цвікамі. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погарджай моленьем нашим, и от усілякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай.